Вы глядзіце рацыю на сувязі з Украіны. Вадзім Кабанчук, асоба датычная да полку Каліноўскага, прадстаўнік аб'яднанага пераходнага кабінета па абароне і нацбяспецы. Вітаю вас. Прывітанне. Спадар Вадзім, вось на нашым партнёрскім канале «Пара» завязалася спрэчка. Я звязаўся з гісторыкам цывілізацый, сацыёлагам. Это ананімныя асобы, нельга называць іхныя прозвішчы. Яны прадказалі падзеі 2020 года, што будзе палітычнае ўзбуджэнне ў Беларусі, калі яшчэ ніхто не верыў. Што Расія пойдзе знішчальнай вайною. Гэтыя людзі ўсё прадказалі, яны гавораць, што ў 25 годзе у Беларусі зноўку будзе палітычнае ўзбуджэнне, сапраўдны выбух, будуць падзеі, ну а каментатары не вераць, гавораць, што палітычнае поле зачышчанае, нічога ў Беларусі не будзе. Якія вашыя чаканні ад 25 года? Мы бачым, што рэжым вельмі ўстрывожыўся пасля пачатку актыўных дзеянняў Украіны. Украіна зараз вядзе стратэгію асіметрычных непрамых дзеянняў. Яны стараюцца пераносіць вайну на тэрыторыю агрэсара. А Беларусь, я нагадаю всім, гэта краіна соагрэсар. Таму Лукашэнкі ёсць над чым задумацца і ад чаго хвалявацца. Я звязываю будучыя падзеі в Беларусі менавіта в сітуацыі з расійска-украінскай вайной. Менавіта гэта падзея, яна даст штуршок да зменаў в Беларусі. Якія гэта будуць змены, ведае адзін Гасподь Бог. Ну, я бы не хацеў, конечно, бачыць прамых баявых дзеянняў на тэрыторыі Беларусі, але, на жаль, дзеянні рэжыма беларускага, яны ўсё больш і больш набліжаюць гэты сцэнар. Гэта самы негатыўны вайсковы сцэнар. Я нагадаю беларусам, якія думаюць, што яны недзе в боку, і вось вайна як бы недзе там адбываецца, на нас не датычна. Шахеды, якія апошнім часам сталі пролетаць над Беларусю, уже збівалі над заселенными местами. Над Гомелем были сбиты шахеды. Один из их перелетел в Украину, его сбили уже в самой Латвии, он там упал, разные версии. И это уже показывает про то, что подых войны, он недзе помощь. И это недалекая некая краина и недалекая перспектива. Войсково-промышленный комплекс Беларуси працуе в интересах Российской Федерации. Лукашенко фактично подкидае дровы в этой вагоне. И проводячи гістарычныя параллели, я скажу, что вот ён учора заявлял про некую третью сусветную войну, что калі будзе напад на Беларусь, пачнецца третья сусветная. Так, по-моему, на мою думку, яны с Путиным уже распачалі третью сусветную войну, зрабіўшы напад на Украину. И коли проводят параллели с другой сусветной войной, ну, была такая война в Китае, якую не вельмі заважала Европа. Она началась в 1937 году и согнулась до 1945 года. Потом там переросла в громадянскую войну, но это уже как бы не другая сусветная. Так вот это, что отбывается в Украине, спочатку, как украинцы называли, антитеррористичная операция с 2014 года, а зараз полномасштабная фаза, это в принципе уже и есть прелюдия третьей сусветной войны. Именно это Путин и Лукашенко отказаны за гэтыя падзеі. Таму беларусам варта задумацца і прыгатавацца. Спадар Вадзім, вы прыгадалі гэтыя шахеды, якія у тым ліку з тэрыторыі Украіны заляталі ў Беларусь. Ну, расійскія шахеды, но это ж украінцы перанакіравалі, перахапілі гэтыя шахеды і прэч з Украіны адправілі, яны заляцелі ў Беларусь. Так і было, як вы лічыце? Я бы с задовольнением падтрымліваў міф о тым, что украинская оборонка вышла на такі ўзровень, что они могут перепраграмоўваць эти шахеды. Но мне наибольш реалистичным здаецца тое, что у них от початку было закладено полетное задание, и по этому полетному заданию они шли. Уже з якой мэтай россияне это робят, ну, мы можем только здогадываться. Магчыма, это проверка боеготовности супрацьпаветранай обороны Беларуси и российские группировки. Магчыма, это проверка готовности краін НАТО, потому что шахеды накіроўвались, еще раз нагадаю, в Латвию апошні. И я проводил консультации с людьми, якія датычны до систем радиоэлектронной борьбы. Мне подтвердили информацию, что яны могут отхилять подобные летальные аппараты на сотни метров. Ну, в некоторых выпадках
на километр-два, но не на сотни километров. Многія аўтарытэтныя эксперты кажуць пра тое, што Украіна ўжывае тактыку несіметрычных адказаў, непрамых дзеянняў. Вось тое, што адбываецца ў Курскай вобласці. Сітуацыя ў украінцаў складаная, патрэбныя новыя крэатыўныя крокі. Глядзіце на Крым, глядзіце на Беларусь. Многія эксперты аўтарытэтныя гавораць, што у украінцаў не так шмат магчымасцяў пераламіць сітуацыю, і адна з гэтых магчымасцяў правесці аперацыю па Беларусі, альбо абстрэлы, альбо зайсці войскамі і захапіць Прыднестроўе. Ці можа такое чакаць Беларусь, як вы лічыце? В национальных интересах Украины, и не только Украины, а краін нашего региона, які межують з Беларусью, нанести превентивный удар по диктаторскому режиму в Беларуси в випадку повтора сценария 22 года. Коли буде зауважена эта развединформация, прийде обов'язково, что режим разом с Российской Федерацией починає концентрацію ударної групповки, ці навіть вводиться ядерная зброя, ці она введена в Беларусь. Я думаю, что, ну это мое особистое меркование, что для безпеки всего региона варто пойти на превентивные діяння по режиму в Беларусь. Наколькі нам відомо, белорусская армия и белорусское громадство не хоче войны, не хоче воевать. И я не думаю, что диктатор разносится вельмі шмат сил, які будут оборонить его дух. Ну няўжо вы думаеце, што Лукашенко дапусціць? Ён жа ўжо паспяхова не дапусціў этой канцэнтрацыі расійскіх войскаў, не здарылася нападу на Украіну, і што ён выдатна балансуе. Няўжо вы думаеце, што ён можа пракалоцца і што яны нейкую там канцэнтрацыю войскаў на мяжы з Украінай могуць распашаць рэальную? Ну, про гэта мы не думали в 22-м годзе, что такое может быть. Украинцы не думали, и большасць экспертаў наогул не прогнозовали, что такая масштабная война почнется в Европе после Другой сусветной. Зараз мы бачим наступствы вот этих не зусім разважливых паводзінаў з усіх боков. Яны уже показали, на что яны здольны. Я нагадаю еще раз, что з Беларусі зараз вывезены амаль все склады зброі, якія там з часов Белорусского войскового округа назапашивали десятигоддзямі. Яны все передали, они уже зараз пустые Российской Федерации. Гэтыя тонны снарядов зараз высыпаются на головы украинцев. Ёсць информация вельмі тревожная с паўднёва-заходняй часткі Беларуси, якая может сведчыць про то, что режим предпринимая кроки по размещению ядерной зброі на территории Беларуси. То бок это не Осиповичи, это іншы рэгіён. Это инший регион, так, это белорусское Полесье. Вот, там с часов Советского Союза были и базы заховывания, и размещались объекты, в яких можно было и заховывать, и потом выкористовывать ядерную зброю. Рацыя. Гаспадар Вадзім, мы давно гутарым з вами пра вайну, пра імавернасць вайны. І глядач успрымае так, што вы гаворыце, нічога не адбываецца, дынамікі няма, это все балабольства, не будзе ніякой вайны. Як вы сёння ацэньваеце імавернасць, што ў Беларусі можа вайна ўспыхнуць? Но это ж імавернасць ніжэйшая за 30%, як вы лічыце? Знаходжэнне Лукашэнкі пры ўладзе, яно з кожным днём набліжае імавернасць вайны. І калі диктатор примусить свою номенклатуру силовиков в 25-м году фактично пролонгировать свои полномочия, я думаю, что силовой конфликт в Беларуси робится непозбежным. Белорусам варто запомнить эту аксиому. Лукашенко равно война. И коли вы достаточно пассивно до этого поставитесь и не зусім адказна, гэтыя два диктатора, Путин и Лукашенко, они проведут войну в Беларусь таксама. Потому что вы поглядите, что зараз отбывается в России. Вот Тверская область, сённяшняя новина. Там взлетают зараз в поветра склады зброі и выбухи чуваць за десятки километров. Гэта працуе новая украинская зброя. Это те склады, якія они там урочисто отчиняли еще несколько год назад, называющие их
лезвие не самыми там модерновыми и обороненными объектами на земном шаре. Украинцы зараз расплачиваются с Россией за те подрывы складов, які вони вели на протягу там апошніх 20 годов на территории самой Украины. Да, украинцы, они миролюбивая нация, это, знаете, мне они нагадывают таких ось працавітых пчел, такі, у них є своя держава, такі вулі, он зараз растревожений в гуде. И пчелы, они, да, они носят мед до поры до часу, покуль их не зачепить. Вот их уже моцно разловали. Зараз Украина это передовая країна по технологіям БПЛА. Тут сотні різних підприємств, і навіть просто в гаражах умельцы распрацоўваюць новые модели БПЛА. І ніякая расійская агентура вже не в стані гэта кантраляваць. Бо яны маглі апанаваць нейкія працэсы на дзяржаўным эшелоне, інфільтраваўшы там сваіх агентаў ці маўшы іх пасля развалу Савецкага Саюза. Ну а зараз грамадства украінскае, дзякуючы якому Украіна і трымаецца, гэта такі растрывожаны вулей пчеліны, якія яны не могуць кантраляваць. Яны не могуць пролічыць украінцаў. Як яны памылілись в 22-м годзе з гэтым заходам в Киев і уже нават уніформу везли парадную і міліцейскія шчыты і дубінкі для того, каб разганяць там незадаволеных украінцаў. А в адказ ім достали украінцы гранатометы і автоматы, то, што было в запас у народа. Таму я бачу тое, што небяспека вельмі вялікая, яна будзе падвышацца. И она будет подвышаться с кожным днем нахождения Лукашенко при уладзе. Гэта трэба запомнить. Гэты термин, на который он збираецца черговый раз ісці, ён вельмі небяспечны для Беларуси. Гэта не будут вот эти звычайные шараговые выборы, там, например, 2001 года чи 2006. В регионе ідзе война, якую распачаў Лукашенко и Путин. И адказнасць за гэту войну прыйдзе. Один уже мае міжнародны ордер, другі в черзе стоїть. В черзе будут стоять зараз уже российским генералам, некоторым выписали, так само ордеры. В черзе будут стоять и белорусские генералы с этими своими фуражками, аэродромами. Они думают, что они прикроются за спиной Лукашенко и будут сказать, как казали нацисты на Нюрнберге, что мы денежили по загаду. Так нацистов и вермахт еще можно было оправдывать тем, что супротив Гитлера было больше 20 заколотов и замахов на его жыццё. За это заколоты отдали жыццё 3 фельдмаршала и больше 20 десятков генералов, которых стратили. А что оправдает белорусский генералитет? Что вы выконывали загады нелегитимного диктатора? Рация. Вы уже сказали про ядровую зброю, і ось нарвежцы б'юць трывогу. На нарвежска-расійскай мяжы пабачылі яны канцэнтрацыю цэзія-137, про які мы добра ведаем пасля чарнобыльскай катастрофы. Гэта звязваецца з тым, што расейцы рыхтуюць новыя ядравыя выпрабаванні, значыцца, маюць ядравыя планы. А гэтыя ядравыя планы, звязаныя з Беларусю, па-першае, ад нас яны могуць ударыць тактычнай ядравай зброяй, каб у Беларусь прыляцела ў адказ. І ўвогуле любая ядравая эскалацыя Расіі, гэта, на жаль, удары па Беларусі, таму што тут гэтыя станцыі у Ганцавічах і Вілейцы, станцыі далёкага радыёлакацыйнага вось гэтага выяўлення, так? Ну, скажыце, калі ласка, як вы лічыце, высокая імавернасць, што Беларусь зацягнуць у ядравую гісторыю? Я каліс по роду заняткаў сваіх вымушаны сачыць за телешоу гэтых беснаватых Кісялёвых, Салавёвых і Азарёнкаў. Меня заўсёды бярэ здзіўленне. Вот они там пужаюць весь свет ядерной ялдой, ядерной зброей. Лукашенко буквально учора грозіўся зноў, што у него есть чым адказаць. А яны ніколі не думаюць і не гавораць в своих эфирах, что это ж дзеянне, оно не однобоковое. Что за такое дзеянне будзе адказ. І адказ 100%, гарантаваны адказ. І куды будзе адказ? Гаспадары беларусы, задумайтесь, нам мало одного Чорнобыля, які фактычна пол Беларуси забрудзіў. Калі Лукашенко грозится свету ядерной зброей, і што у него есть чым адказаць,
Для меня нема сумневу, что будзе кааліцыйны адказ по Беларусі менавіта. І самая вялікая небяспека, і некаторыя эксперты про это кажуць, што Путін можа застасаваць ядерную зброю менавіта з тэрыторыі Беларусі, каб паглядзець на рэакцыю НАТО краін і захаду. Бо калі будзе эта рэакцыя, будзе адказ, то он в першую чаргу будзе по той тэрыторыі, якая застасавала ядерную зброю, прымяніла. Вось, я нагадаю гістарычную паралель. В Брытаніі был такі Харрис. Гэта маршал стратэгічнай бомбардыровачнай авіяцыі Великой Британии падчас Другой сусветнай войны. И у него есть таки сказ, что нацисты были наивными людьми, которые думали, что яны пачнут нападать и бомбить всех навокал, а им за гэта ничего не прилетит в отказ. И гэты Харрис со своей бомбардировочной авиацией просто стер немецкие города в труху, просто в пыль. И я нагадаю, что на немцы, которые потрапили под гэтыя удары, яны ж не были все спрэс нацистами, и яны не падтрымлівалі Гитлера. За гитлеровскую партию в 1933 году проголосовало меньше половины насельніцтва Німеччины. Але тем не менш, национальную отказность понесли все. Вот это великая небяспека для белорусов, потому что, калі говорят с гарматы, никто уже не может там разбирать и сортировать людей. Ты умовный там лукашист, я батька, ці ты нормальный белорус. То самое тычыцца і Збройных сил Беларуси, якія в принципе будут знищены в первую чергу. И это вот всем нашим войсковым час задуматься про то, что те, которые думали, что армия это только карьера, преференции там, и пенсия в 45 год, так армия в нормальной державе может быть и так, якая служит обороне. А при бесноватом диктаторе, то вы одни из первых категорий рызыкі знаходзіцца. Спадар Вадзім, вы ж ведаеце, вы знаходзіцеся ва ўкраіне, што там адбываецца з беларускімі ваярамі, якія ваююць у складзе ЗСУ, дарэчы, не толькі ў полку Каліноўска. Розная лічба, вось ад розныя ацэнкі, колькі ёсць ваяроў. Там ёсць ацэнкі ад 350 чалавек, но это я ведаю, што это заніжаная лічба. Мінімум гэта 1000 людзей ва ўсіх падраздзяленнях. Это людзі з беларускімі пашпартамі. Што можна пра іх расказаць? Чым займаюцца? У якіх аперацыях бяруць удзел? Колькі іх? Што вы можаце сказаць? Хлопцы з полка Каліноўскага і не толькі згодна, што выконваюць свае воінскія абавязкі на ўсходзе Украіны. Вось у полка Каліноўскага зусім недавно былі удалыя аперацыі, наступальныя в тым ліку, там часткова яны асвятлялі на сваіх медыйных каналах. Наконт больш дакладных дадзеных, конечно, лепей пытаться зараз у хлопцаў, которые находятся на контракте в ЗСУ. Но я скажу, что вот в Курской наступальной операции таксама ж белорусы беруць удзел. Вы памятаеце вот гэта яскравае видео с танком под чырвона-белым сцягам. Это подразделение белорусов, якое зараз узначальвае хлопец, які был в полку Каліноўскага. Но это же не в Курской области было знято. Яно было знято на межы з Курской областью. Яны якраз накіроўвались туды. И ён подтверждал, я ведаю информацию, что яны дзейнічаюць в Курской области, потому что его подразделение механизованное, и якраз там яно связано с тем, что яны трофеяли и эту технику российскую, в тым ліку новейшие танки Т-90, прорыв. Белорусы воюют, подвышают свой узровень, вышкаливаются. Дзякуй Богу, за апошні час у нас не было страт. Вы ўжо прыкладна месяц займаеце пасаду ў аб'яднаным пераходным кабінеце, скажем так, міністра па нацбяспецы, па абароне. Шмат крытыкі на вас вылілася. Ад каментатараў дасталася на арэхі па поўнай праграме, навошта Вадзім Кабанчук туды ўлез. Ці можна нейкія прамежкавыя высновы падвесці? Варта, не варта, ці ёсць ад гэтага плён? Ці ёсць перспектывы стварэння беларускага вызвольнага войска? Што вы можаце сказаць? Узровень контактаў, узровень запланаваных сустрэч, безумоўна, паказвае на то, што ёсць магчымасці таких інстытуцый, як аб'яднаны пераходны кабінет, якія можна дасягнуць толькі при, скажем, палітычнай падтрымцы і калі ты сам уходзіш в гэты палітычны працэс. Таму што быць
на контракце быть жаўнерам ЗСУ гэта один узровень, и гэта ўзровень ЗСУ. На сённяшні час запланавана к рэалізацыі некалькі праектаў, ну, про якія, в прынцыпе, еще зарано говорить. Калі яны пачнуць развівацца, мы будем говорить и про гэта. Но я скажу, что перспектива развития белорусских силовых структур яна ёсць, и гэта неабходны інструмент, які беларусам трэба маць. Такія як бы змрочныя часы, якія зараз насоўваюць на наш рэгіён. Таму мы думаем про тое, каб пашыраць і беларускія мілітарныя падраздзяленні, парамілітарныя, і в тым ліку і іншыя сілавыя структуры, якія спатрэбяцца в новай Беларусі. Спадар Вадзім, вы і я, мы гаворым, вайна, вайна, вось ёсць імавернасць, гэтага не адбываецца, і добра, што не адбываецца, так? А вось Шольц, так, паехаў у Казахстан, да Такаева, і прагучалі такія наратывы, трывожныя для Беларусі. Першы наратыў Такаев, ну, зразумела, у чыю ён дуе дуду, кажа, што Расія непераможная ў вайсковым плане, это факт. І Шольц ківае галавой. Нельга дапусціць эскалацыі, то бок ім можна па шпіталях дзіцячых біць, знішчаць людзей, вот там мільён ужо забітых і параненых цягам вось з 22-го года з лютага, так? Ім усё можна, все, ну нельга дапусціць эскалацыі. І збіраюцца ў студзені праводзіць мірную канферэнцыю, ўжо штурхаюць украінскае кіраўніцтва, а тое нібыта згоднае. Ну і все, я так разумею, што варыянт, што вот тыя тэрыторыі, якія Расія захапіла, што это все застаецца Расіяй, ну а там далей будзем разбірацца. Беларусь застаецца ў расійскай арбіце, не адбываецца ніякіх станоўчых зменаў. Ну можа ж такое быць, што вы пра это думаеце? Ну, тым, хто пагана ведае гісторыю, я просто нагадаю, адчыніце Вікіпедію, адчыніце інтэрнэт і пачытайце, сколькі войн, в якіх Расія прайграла. І прычым прайграла суперникам с нашмат меншым ресурсам, і эканамічным, і людскім. Наконт непераможнасці Расіі. Я нагадаю, Курская аперацыя ідзе ўжо другі месяц, і расіяне нічога не могуць зрабіць з групіровкай ЗСУ, якая знаходіцца на тэрыторыі Расіі. Яны кажуць, што ў них іх спецыяльная вайсковая аперацыя ідзе по плану. Это у них был такі план, чтобы война перенеслась на тэрыторыю Расійскай Федерацыі. Ну, добры план. Калі у Путина, як разганяюць іх там нацыянал-камуністы, ёсць план по развалу Расійскай Федерацыі, то ён паспяхова выконваецца. Еще на конт эскалацыі я скажу тое, што параллели вельмі яскравыя з 38 годам. Калі в обмен на тое, што не было эскалацыі, была здадзена Чехословаччына, і праз год пачалась Другая сусветная война. Но немцы уже ехали, в тем лику и на чехословацких танках, которые там были реквизированы, и не только танки, там шмат іншай зброі. Я нагадаю выпадку, не дай Боже, сценария, калі Украина не вытрымае. Это будет сценарий, то, что отбываецца зараз на оккупованных территориях Донеччины, Луганщины, Запорожской области, где мобилизуется практично все мужское насельніцтва и гонится наперад в атаку. Сумныя часы тады чакаюць Европу, улічваючы людскі і прамышленны патэнцыял Украіны. А можа быць, ужо там на захадзе пралічылі, што дэстабілізуецца Расія, дэстабілізуецца гэты пуцінскі рэжым, абваліцца эканоміка, крушэнне. Ну і зразумела, што лукашэнкаўскі таксама. Такія сігнальчыкі з Беларусі паступаюць. Это звесткі мы не маглі праверыць, так? Глядачка піша, што слухайце, я ў Менску спрабавала рублі памяняць на даляры, каб атрымаць 600 даляраў. У 3 абменніках не магла памяняць. Відаць, што нешта кшталту фінансавага крызіса набліжаецца. Званочкі да дэстабілізацыі. Вот што вы думаеце пра дэстабілізацыю рэжымаў? Это фантазіі, ці гэта можа вот раптоўна адбыцца ў хуткім часе? За іх сур'ёзна яшчэ не брались. Як можа краіна з 2% сусветнага ВВП канкураваць і выступаць супраць астатняга света? Іх магчымасці і эканамічныя, тэхналагічныя параўнанні з іншым цывілізаваным светам, яны просто на мінімалках знаходзяцца. І наконт дестабілізацыі, то я скажу так, што
Буквально на той неделе мы там сустракали с одними з представниками поневоленых народов России. И они просто все чекают до того момента, коли Россия почне слабнуть. Почнутся процессы, что уже запускали в 90-х годах, когда на окраинах России просто шли отчиненные войны, військові конфликты. Мы бачим, что процесс, який был запущен в 1917 году по развалу Российской империи, и он просто растянулся в час. Вот другий этап был 91 год, когда развалились Советский Союз. Зараз мы назираем просто третий этап. Насколько он растягнется, ну, это питание, конечно, не до нас, но мы зробим все, как прискорить гэты все процессы. Вы сказали про тое, што ну не ўзяўся яшчэ захад за Расею, таму што перакрыць ім кісларод, перарэзаць нафтагазавыя трубы, это можна элементарна, зразумела як. Вот Дональд Трамп, напрыклад, гаварыў, як это можна зрабіць у вельмі кароткі час. Не хочуць гэтага рабіць, не хочуць на захадзе дэстабілізацыі ў Расеі, гатовыя ахвяраваць Украінай, гатовыя ахвяраваць Беларусю. І гэта яшчэ выглядае можа вельмі доўга цягнуцца. Ну і все, і каментатары нездарма лічаць, што не, у Беларусі максімум там штосьці там можа быць у 2030 годзе. Вось гэта рэалістычны сцэнар, а тое, пра што вы гаворыце, это фантазіі. Дык все-таки, спадар Вадзім, рэалістычна. Ці можа нешта адбыцца у кароткатэрміновай перспектыве? На жаль, вир войны, он уже раскручивается. Войны легко починаются, их вельми тяжко заканчивать. Я не буду зараз сказать ніякие годы, я просто скажу новину, яку прочитав, побачив буквально 2 дні тому назад. Цікавим глядачам просто загуглите. Міністерство оборони Естонії загадало рихтуватися к отчиненному конфликту з Росією. І там указаний год. Значно худшее, ніж 30-й. Ось. І ми бачимо, що економіки і військові відомства країн НАТО, країн Заходу, вони розганяються, військові бюджети повеличуються, росте виробництво зброї, і все говорить про те, що ситуація йде к серйозному супростоянню. Шановні глядачі і глядачки, дзе Естонія, а дзе Беларусь? І якая значнасць вось геаграфічная Беларусі? Наканечнік расійскай агрэсіі і працэсы на падыходзе, на жаль, што тычыцца вайны, напэўна, не адскочым. Божа, будзе цуд, калі адскочым. А што пра гэта думаеце вы? Чакаем вашых каментароў. Спадар Вадзім, шчыры дзякую вам за ўдзел у гэтым выпуску. Дякую вам. Жыве Беларусь. Жыве вечна.